Евангелие паводле Мацвея. Жанчыны, хутка адышоўшы ад магілы са страхам і вялікай радасцю, пабеглі паведаміць вучням ягоным. А Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце!» Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады Езус сказаў ім: «Не бойцеся, ідзіце паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею. Там мяне убачаць». Калі яны былі ў дарозе, некаторыя з варты прыйшлі ў горад і паведамілі першасвятарам пра ўсё, што сталася. Тыя сабраліся са старэйшынамі, параіліся і далі жаўнерам даволі шмат срэбранікаў, кажучы: «Скажыце, што вучні ягоныя прыйшлі ўначы і выкралі яго, калі мы спалі. А калі гэта дойдзе да вушэй намесніка, мы пераканаем яго і ўратуем вас ад непрыемнасцяў». Яны ж узялі срэбранікі і зрабілі так, як іх навучылі. І разнеслася чутка пра гэта сярод юдэяў аж да сённяшняга дня.